Кніга Эздры, раздзел 5. А Агей прарок і Захарыя прарок, сын Адо, абвясцілі юдэям, што былі ў Юдэі і Іерусаліме прароцтва ў імя Бога Ізраіля, які быў над імі. Тады падняліся Зарабабель, сын Салацеэля, і Ешуа, сын Йосадэка, і пачалі будаваць святыню Божую ў Іерусаліме, а прарокі Божыя дапамагалі ім. А тым часам прыбылі да іх Татанай, які быў кіраўніком за ракою, і Старбузанай, і іх дарадчыкі, і так сказалі ім: «Хто даў вам права будаваць дом гэты і дарабляць муры гэтыя? Якія імёны людзей, што кіруюць гэтую будоўляй?» А вока Бога іх было над старшынамі юдэяў, і яны не перашкодзілі ім, аж пакуль справа не апынулася ў Дарыя, і той не пераслаў рашэнне ў гэтай справе. Копія ліста, які даслаў Татанай, кіраўнік зямлі за ракою, і Старбузанай, і іх дарадчыкі і кіраўнікі, якія былі за ракою, цару Дарыю. Ліст, які яны паслалі яму, так быў напісаны: «Цару Дарыю усякі супакой. Хай ведае цар, што мы хадзілі ў юдэйскую краіну, у дом вялікага Бога, які будуецца з квадратнага каменя, і дрэва укладаецца ў сцены, і праца гэта робіцца старанна, ды расце ў іх руках». Дык мы спыталіся ў тых старэйшын, і так сказалі ім: «Хто даў вам права будаваць дом гэты і гэтыя муры дакончыць?» Але спыталіся мы ў іх і пра імёны іх людзей, каб паведаміць табе, і запісалі мы імёны тых людзей, што з'яўляюцца кіраўнікамі іх. А далі яны нам адказ такімі словамі: «Мы паслухачы Бога неба і зямлі, і будуем святыню, якая была пабудавана многа гадоў таму, і якую будаваў і скончыў вялікі цар Ізраіля. Калі ж бацькі нашы угнявілі Бога неба, аддаў ён іх у рукі Навуходаносара, цара Бабілона, халдэя, які дом гэты зруйнаваў і народ яго перасяліў у Бабілон. Але ў першы год Кіра, цара Бабілона, цар Кір выдаў дэкрэт адбудаваць гэты дом Божы. Бо і посуд святыні Божай, залаты і срэбраны, які Навуходаносар узяў святыні, што была ў Іерусаліме, і перавёз яго ў храм Бабілонскі, цар Кір вывез з храма ў Бабілоне, і аддадзены ён быў аднаму чалавеку на імя Сасабасар, якога ён паставіў кіраўніком. І сказаў яму: «Вазьмі гэты посуд і ідзі і дастаў яго ў святыню, што ў Іерусаліме, і дом Божы мае быць пабудаваны на сваім месцы». Такім чынам Сасабасар той прыбыў і заклаў падмуркі святыні Божай у Іерусаліме, і ад таго часу аж да цяпер будуецца ён і яшчэ не закончаны. Такім чынам цяпер, калі мае цар на тое добрую волю, хай праверыць у царскай скарбоўні, якая ў Бабілоне, ці дазволіў цар Кір пабудову дома Божага ў Іерусаліме, і рашэнне цара у гэтай справе хай будзе пераслана нам.